Гэтая салодкая чорная пляма ад рому на прылаўку выклікае ў вас слязлівыя вочы ад радасці. Это амаль кранальна, наколькі ён серапаваты і ліпкі. Я доўга ты ўжо быў на нагах. Сур'ёзна, 100%. Я думаў, што будзе хоць, ну дзякую вялікі, хоць трошкі размеркавання па варыянтах. It's drink o'clock. Дастаткова доўга. Час выпіць. Так, детка, яно вяртаецца да таты. Ты заставіў свой мезербічны трак трошечкі захвалявацца. Не думаць аб алкаголю ўвесь гэты час. Гэта было амаль так, быццам ты гэта не ты. Давайте разбярэмся з тым, наколькі мы алкаголік. Зараз, калі ты гэта ўзгадаў, мне патрэбны ром і ліманад. Я бы жадаў, каб Гарте прыгатаваў мне нейкі напой. Але цікавая размова з электрахіміяй. Забудзься пра бар, альбо не забывайся пра яго. Вы таксама павінны паспрабаваць выпіць і там яшчэ. Але ў першую чаргу ты павінен злізаць гэтую пляму з прылаўка. Так, мужик, давай пойдзем па жэсце. Абліжы яго. Галасаванне. Давайте, не ускладняйте мне выбор. Давайте хоть трошечки перевагу. Выбор облизать 50% и выбор облизать але трошки 50%. Возьму зараз костку подкину, возьму гугловскую, кидаю D20 и оно падае на облизать але трошки. А вы облизываете его, але только крыху, только кончиком языка, потому что вы откладываете задовольнение. После 2-3 облизываний карыночка начинает плавиться, выделяется слодач. Резкий хвалюючий водор алкоголю поднимается до ноздрава. А от этого начинает кружиться голова. Вы докладно могли бы здобыть себе яшчэ. Электрохимия нам подсказывает, что нам треба налакаться.